Это еще iPhone вытягивает всегда. Ну, свет он как-то добавляет. Все сияет. Минская область и туда дальше. Все горит в 6 часов вечера. Зачем? Уже 7:30 можно отключить утром свет. На улице отключить. Особенно сейчас, когда снега много. 4-5 часов горит вся страна. Светится. Сколько мы тратим денег? Это экономія на спічках. Ведаеце, вось калі чалавеку прыходзіць у нейкі такі ўзрост, хтосьці эканоміць на спічках, хтосьці адключае фонары на вуліцах. У 18 годзе на асвятленне Мінску трацілася 0,5% ад вось агульных затрат электрычнасці. Я ўжо не кажу пра тое, што з 18 года у нас з'явілася атамная электрастанцыя. І гэтую электрычнасць з атамнай станцыі на самой справе няма куды зараз дзяваць. Яе, яна вырабляе болей, чым нам патрэбна. Полнейший беспредел. И вот как детям ходить со школы в такую темноту? Ничего не горит. Темнота. Гэта просто тыповы Лукашенко. Вось ён убачыў, што на вуліцах святло, ён вырашыў, што трэба эканоміць. Ведаеце, як стары дзед, які ходзіць і там святло за ўсімі выключае, да? Таму што лампачкі гараць і гэта ж колькі накруціцца.